Кніга лічбаў, раздзел 15. І казаў Господ Маісею гаворачы: «Паведамі сынам Ізраіля і скажы ім: калі увойдзеце ў зямлю пражывання вашага, якую я дам вам, і будзеце складаць ахвяру Господу, цэласпаленне або ахвяру, выконваючы абяцанні, або прыносячы добраахвот на дары, або ў час святкаванняў вашых, выкурваючы прыемную Господу пах, з валоў ці авечак, хай той, хто прыносіць ахвяру, прынясе ў ахвяру з ежы 10-ую частку ефы пшанічнай мукі, запраўленай алеем, што мае колькасць 4-й часткі гіна. Як ахвяру з вадкасці павінен даць разам з ахвярай цэласпалення або з ахвярай прымярэння 4-ю частку гіна віна на кожнае ягня. Да бараноў хай будзе ахвяра з 2/3 ефы пшанічнай мукі, якая хай будзе запраўлена 3-й часткай гіна алею. А да паху прыемнага Господу хай прынясе віна для ўзлівання, 3-ю частку таго ж памеру. Калі складзеце цэласпаленне з бычкоў або ахвяру, каб споўніць абяцанне, або ў ахвяру прымярэння Господу, даў па адным бычку на 3/10 часткі ефы пшанічнай мукі, запраўленай паловай гіна алею. І віна для ўчынення ўзліванняў той жа колькасці ў ахвяру дзеля паху, найпрыемнейшага для Господу. Так трэба рабіць пры кожнай ахвяры з бычка або барана, або авечак, або коз. Паводле ліку ахвяр, якія вы складаеце, так рабіце пры кожнай паводле ліку іх. Кожны тутэйшы па тым жа парадку хай прыносіць ахвяру з агню, дзеля паху, прыемнага для Господа. А ўсякі чужаземец, што пражывае ў вас, або які пасяліўся сярод вас у пакаленнях вашых, хай складзе ахвяру з агню дзеля паху, прыемнага Господу, тым жа чынам, што і вы. Адна пастанова хай будзе для вас і для чужаземцаў, ва ўсе пакаленні вашы перад Господам. Адзін закон і адно прыказанне хай будзе як для вас, так і для чужаземцаў, што пражываюць у вас. Казаў Господ Маісею гаворачы: «Аб'яві сынам Ізраіля і скажы ім: калі вы прыйдзеце ў зямлю, якую я вам дам, і калі будзеце есці хлеб з той зямлі, то аддзяліце перш асаблівы дар Господу. Ад першага цеста вашага пірог прынясіце як асаблівы дар стоку. Будзеце складаць пяршыні цеста як асаблівы дар Господу ва ўсе пакаленні вашы. Калі праз няведанне вы не споўніце што-небудзь з таго, што перадаў Господ праз Маісея, і загадаў вам праз яго, ад дня, у які Господ загадаў гэта, і далей да пакаленняў вашых, калі будзеце вы далёк ад вачэй грамады, хай грамада складзе ў ахвяру цэласпалення целя з астатка дзеля паху, прыемнага Господу, і ахвяру ва ўзліванні да яго, як патрабуе цырымонія, і казла за грэх. Хай святар ачысціць усю супольню сыноў Ізраіля, і хай будзе ім адпушчана, бо яны зграшылі недобраахвотна, і ўсё ж прыносячы ахвяру агню для Господа за сябе і за грэх, і за памылку сваю. І хай адпушчана будзе ўсёй супольнасці сыноў Ізраіля і чужаземцам, што пражываюць сярод іх, бо была гэта віна усяго народа па няведанні. Або калі адна душа грашыць па няведанні, то хай прынясе аднагадовую казу за грэх свой. І святар хай ачысціць яе за тое, што па няведанні зграшыла перад Господам, і ён ачысціць яе, і хай будзе адпушчана ёй. Хай будзе адзін закон для ўсіх, як для тутэйшых, так і для чужаземцаў, для тых, хто зграшыў па няведанні. А душа, якая учыніла што-небудзь свядома, ці то тутэйшы, то чужаземец, бо была бунтаром супраць Господа, будзе вынесена душа тая з народа свайго, бо яна пагрэбавала словам Господа і парушыла прыказанне яго, таму будзе яна знішчана і панясе адказнасць за грэх свой. І здарылася, калі сыны Ізраіля прабывалі ў пустыні і напаткалі чалавека, што збіраў дровы ў дзень суботы.
Яны правялі яго да Маісея і Арона і да ўсёй грамады, якія ўзялі яго пад варту, не ведаючы, што з ім павінны зрабіць. І Господ сказаў Маісею: «Гэты чалавек павінен памерці. Хай уся грамада укамянуе яго па-за лагерам». І калі яны вывелі яго па-за лагер, укамянавалі яго, як загадаў Господ, і памёр ён. І зноў кажа Господ Маісею: «Аб'яві сынам Ізраіля і скажы ім, каб зрабілі сабе махры па краях шатаў сваіх, укладваючы ў іх стужкі фіялетавыя. Калі іх убачыце, прыгадаеце ўсе прыказанні Господа і ўспомніце іх, і не ідзіце за думкамі вашымі і вачамі, якія аддаюцца распусце праз розныя рэчы. Але, памятаючы ўсе мае прыказанні, спаўняйце іх і будзеце святымі перад Богам вашым. Я Господ, Бог ваш, які вывеў вас з зямлі егіпецкай, каб быць Богам вашым. Я Господ, Бог ваш».